Пахвалёны Езус Христос. У эфіры тэлеперадача «Радасць Евангелія». З вами я, д'якан Марцін Лудзіч, д'якан парафіі Узвіжання Святога Крыжа ў Лідзе. Христос уваскрос, дарагія браты і сёстры. Сёння нядзеля прапануе нам адзін з самых старажытных і любімых вобразаў хрысціянства – вобраз добрага пастыра. Чаму? Таму што мы перажываем чацвёртую велікодную нядзелю, якая адзначаецца як нядзеля добрага пастыра. Заўважце, дарагія браты і сёстры, адну праўду, што сучаснаму чалавеку 2026 года параўнанне з авечкай не заўсёды падабаецца. Мы хочам быць заўсёды унікальнымі, асаблівымі, незалежнымі. Возьмем у двухкоссі самі сабе гаспадарамі. Слова «статак» нас пужае, але таксама давайце паглядзім на гэта глыбей. Таму што авечка ў часы Езуса была не проста жывёлай для гаспадаркі, гэта была каштоўнасць, пра якую клапаціліся персанальна. Сённяшняе Евангелле ад Яна, 10 глава, з 1 па 10 вершы, кажа не пра маніпуляцыю, а пра адносіны. Паслухайце, калі ласка, гэтае Евангелле. У той час Езус сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто ўваходзіць не праз браму на авечы двор, але злазіць інакш, той злодзей і злачынец. А хто ўваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюцца голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі ўсіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых». Такую прыпаведь сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што сказаў ён ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіла перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама. Калі хто ўвойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і ўвойдзе і выйдзе, і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку». Дарагія браты і сёстры, звернем увагу, што Езус кажа: «Авечкі слухаюцца голасу ягонага, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць яго голас». Мы жывем у свеце неверагоднага шуму. Кожную хвіліну на нас абрушаюцца сотні галасоў, рэклама, сацыяльныя сеткі, парады блогераў. Усе яны кажуць нам, што мы павінны рабіць, як выглядаць і што купляць, каб быць шчаслівымі. Гэта галасы чужых, як кажа Евангелле. Аднак можам задаць сабе пытанне: як адрозніць голас Бога сярод гэтага мнагагалосся? Голас заўсёды вось гэтага чужога патрабуе, палохае ці льсціць. Ён апелюе да нашага эга або да нашых нейкіх комплексаў. Аднак звернем увагу на голас добрага пастыра. Ён звяртаецца да нас глыбей, у глыб нашую. Ён нясе супакой, нават калі кажа нешта складанае. Гэта голас, які называе нас па імені. Таксама, дарагія браты і сёстры, трэба звярнуць на асаблівую увагу на Езуса, як браму. У сённяшнім тэксце ёсць дзіўная такая метафара. Гэта «я брама для авечак», кажа Езус. У старажытнасці пастух на ноч часта сам клаўся ў праходзе зацішка для авечак. Ён літаральна станавіўся дзвярыма. Ніхто не мог увайсці або выйсці, не прайшоўшы праз яго. Што гэта значыць для кожнага з нас? Гэта ахоўная функцыя Езуса Хрыста для нас. Праз гэтую браму не праходзіць зло, страх, роспач, калі мы давяраем сябе Богу. Гэта функцыя таксама свабоды. Езус кажа, што хто ўвойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і ўвойдзе і выйдзе. Хрысціянства – гэта не клетка. Гэта не сістэма забаронаў. Гэта брама, якая адчыняецца ў свет. Быць Хрыстом – гэта значыць мець адвагу выходзіць на новыя пашы, ствараць, кахаць і проста жыць. Таксама, дарагія браты і сёстры, заўважце заклік. Заклік у сённяшні дзень аб пакліканнях. Сёння нядзеля добрага пастыра. Гэта сусветны дзень малітвы аб пакліканнях. Чаму гэта важна для кожнага з нас, які, магчыма, не збіраецца ісці ў семінарыю? Таму што свету патрэбныя людзі, якія, іншымі словамі, рэтранслююць голас добрага пастыра. Святары, законнікі, місіянеры – гэта тыя, хто дапамагае іншым знайсці вось гэтую браму, знайсці правільны шлях да Езуса Хрыста.
Але пакліканне, заўважце, ёсць у кожнага. Пакліканне, напрыклад, быць добрым бацькам, сумленным лекарам ці верным сябрам. Гэта таксама спосаб быць так званым пастухом для тых, хто побач. Пагэтаму мы адказныя за тых, каго Бог даручыў нам. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай гэты тыдзень пройдзе для нас пад знакам даверу. Не бойцеся ісці за ім, ён ведае дарогу да лепшай пашы, нават калі яна пралягае праз цёмную даліну. Христос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Аллилуйя. Дзякуй вялікі.